Нарыхтоўка бярозавага соку ва ўсіх 5 лясніцтвах маладзечанскага лясгаса распачалася перад мінулымі выхаднымі. Беластвольнае прыгажоні дзеліцца сваім прадуктам павольна. Актыўны рог соку стрымліваюць значныя нізкія тэмпературы. З другога боку, такі расклад дае магчымасць перыяд збору павялічыць на колькі часу, таму што ўсё залежыць ад надвор'я. У суткі адно дрэва дае каля 10 літраў напою. Колькасць насечак на бярозах залежыць ад дыяметру ствала. На участку ў маладзечанскім лясніцтве працуюць работнікі, якія маюць і вопыт, і пэўны спрыт у гэтай справе. Этот сезон сбор сока для меня уже 17-й. В этом году у нас работает 4 человека на заготовке сока. Каждый день мы собираем 5-6 тонн сока в зависимости от погодных условий. Ночью подмораживает, днем отпускает. Каждый год он не похож один на другой. Бывало, собирали сок, еще снег лежал. В этом году его быстро как-то потихоньку согнало. Ну и он пошел уже буквально у нас на той неделе. Начали подсачиваться. Ну, в понедельник уже начали потихоньку собирать. Я думаю, еще недельки-две будем собирать, продавать населению. Сёлета ў маладзечанскім лясгасе запланавана сабраць 120 тонн вясенняга эліксіру. Большая частка рэалізоўваецца насельніцтву, закупляюць з ахвотай напой і перапрацоўчыя прадпрыемствы Беларусі. У горадзе бярозавы сок можна набыць на 2 гандлёвых кропках па цане 48 копеек за літр. У лясніцтвах у сельскай мясцовасці па 42. Аматары вясенняга напою могуць заняцца нарыхтоўкай і самастойна, але не забыць пра пэўныя абмежаванні. Запрещен сбор сока в полосах отвода охранных зон железной дороги, автомобильных дорог, в местах массового отдыха людей, на национальных парках, ботанических садах и в населенных пунктах. За нарушение правил сбора сока грозит административная ответственность, штраф до 20 базовых величин. Бярозавы сок – прадукт прыроды сапраўды унікальны. Ён дапаможа падтрымаць імунітэт у вясенні перыяд. У сваім саставе мае шмат пажыўных мінеральных рэчываў і амінакіслот, неабходных для здароўя чалавека. Таму работнікі лясніцтва раяць ніколі не забіраць у дрэва вадкасць да апошняй кроплі, правільна пасочваць ствалы і пасля заканчэння збору апрацаваць рану, каб бярозы падзяліліся эліксірам і ў наступны год. Березы подсачиваются, которые будут подлежать вырубке через 5-6 лет. Береза подсачивается 30-50 сантиметров от уровня земли. Делается пропил бензопилой 30 градусов. 3-4 сантиметра вглубь. Забивается лоток и подвязывается мешок. После того, как мы собрали сок, рана на березе заделывается глиной, чтобы дерево не болело и продолжала жить. В следующем году мы опять будем ее подсачивать и радовать вас соком. Алла Маркелова, Алексей Андреевский, МКТБ.